Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры. Моя сённяшняя суразмоўца перакананая, цытую, лічу, што ў музей павінны прывесці дзяцей менавіта бацькі, а не настаўнікі ці іншыя людзі. У нас у гасцях загадчыца літаратурнага музея Петруся Броўкі Наталья Мізон. Наталья Александровна, вітаю вас. Вітаю. Наталья Мізон, загадчыца літаратурнага музея Петруся Броўкі. Нарадзілася ў гарадскім пасёлку Зялёны Луг пад Мінскам. Скончыла філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Зараз вучыцца ў акадэміі кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Наталья Мізон працавала настаўніцай беларускай мовы і літаратуры, навуковым супрацоўнікам Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры. З 2014 года загадчыца далучанага філіяла літаратурны музей Петруся Броўкі. Хобі маёй суразмоўцы, вандроўкі, пашыў адзення, кулінарыя. Вось такое знаёмства у нас Наталья Александровна Мізон. І вы прызнаецеся, гэта цытата, мы заўважылі, што ў многіх людзей ёсць нейкае стэрэатыпнае меркаванне наконт музея, таму яны туды не ходзяць. Вось ці варта хадзіць у літаратурны музей і ці прыводзяць вас у ваш музей дзяцей бацькі? Бацькі прыводзяць, і мы гэтаму вельмі рады. Мы ўсё робім для таго, каб да нас ішлі менавіта сямейныя наведвальнікі. Стараемся спецыяльна ладзіць праграмы, которые зацікавяць сям'ю цалкам. Выставы ладзім такім чынам, каб яна была многаўзроўневая, і кожны з сямейных чальцоў ён змог нешта сваё убачыць і даведацца. І могуць нашы супрацоўнікі таксама кожную выставу прапанаваць як даросламу, так і дзіцяці. І калі гэта цэлая сям'я, то нам вельмі важна назіраць за тым, як праз дзяцей навучаюцца бацькі. Бо часам у сталым узросце нам вельмі цяжка прызнацца таму, што мы чагосьці не ведаем. І баімся, бывае, пайсці паказаць гэта. І тады бацькі ідуць з дзецьмі, яны як бы дзецям паказваюць і расказваюць, а за гэты час яны атрымліваюць яшчэ і сваю інфармацыю. І вот я думаю, што гэта аптымальны ўзровень наведвання музея. Ну вось музей Петруся Броўкі, ён яшчэ цікавы тым, што гэта кватэра. Гэта кватэра, у якой жыў народны паэт Беларусі, і дзе там усё, як у кватэры, было там і кухня, і зала, і спальня, і вітальня, ўсё там захавалася. Вось у чым вот спецыфіка такога вот музея, менавіта музея кватэры? Спецыфіка у памерах, у тым, дзе ён размяшчаецца ў звычайным жылым доме. І калі да нас прыходзіць, першае пытанне, якое задаюць наведвальнікі, яны пытаюцца, ці жывуць тут людзі ў гэтым доме. Так, жывуць людзі, мы ў гарадскім асяроддзі, мы інтэгрыраваны ў гэтае гарадское асяроддзе. І вельмі важна ў экскурсіі яшчэ паказаць, што было ў гэтых пакоях у Петруся Устиновича Броўкі, у яго сям'і. Таму што не ўсе пакоі сёння выкарыстоўваюцца па прызначэнні. У кухні, напрыклад, працуюць фондавыя супрацоўнікі. У пакоі для прыслугі, дом быў пабудаваны да рэвалюцыі, і ў ім быў прадугледжаны пакой для прыслугі. Сядзіць сённяшні слуга культуры, гэта загадчык, раней дырэктар там размяшчаўся. І з задавальненнем мы пашыраем экспазіцыйныя прасторы падчас экскурсіі. У нас абавязкова нехта пытаецца, а што у вас там далей, што на кухні, дзе у вас печ была, дзе дымаход. Мы з задавальненнем гэта ўсё расказваем і паказваем. Проста, здавалася б, рэчы, але яны цікавяць нашых наведвальнікаў. Ну вось, можа быць, з вашым прыходам, можа быць, не, но ва ўсякім разе у музеі значна ажывілася такая, скажам, актыўная работа. І вось у гэтай кватэры, дзе, в прынцыпе, яна не прыстасавана для такіх вот масавых мерапрыемстваў, зараз праводзяцца цікавыя сустрэчы, дыспуты, вось такія вот выступленні і нават паказ нейкіх фільмаў і гэтак далей.
Я так скажу, што да мяне, да маёй каманды у музеі таксама працавалі добрыя прафесіяналы, і яны спрыялі таму, каб гэты музей увогуле быў створаны. Яны шмат зрабілі для таго, каб паявілася экспазіцыя, для таго, каб быў набраны пэўны фонд. У нас вельмі многа тысяч адзінак у фондах. І мы проста працягваем гэтую справу, зробленую ўжо кімсьці. Нам не прыйшлося лазіць самыя простыя рэчы, пачынаючы ад рамонта да усталявання некаторых вітрын. І, можа быць, ужо калі ўсё зроблена, можна і падумаць пра тое, як гэтае месца у культуры папулярызаваць. Таму мы усе сілы свае, усе намаганні прызначаем на тое, каб гэтае месца было вядома і яно было цікава кожнаму наведвальніку з розным узроўнем цікавасці да літаратуры. Конечно, ўзнікае пытанне 115-я гадавіна з дня нараджэння Петра Устиновича. І вось як вы рыхтуецеся адзначыць гэтую дату? Мы ўжо распачалі гэты год новай выставай, якая прысвечана падарожжам Петруся Устиновича па ўсім свеце. Расказваем пра яго місію. Ён не проста вандраваў, ён падарожнічаў з тымі задачамі, якія яму выстаўляліся. І ён сам сабе выстаўляў. І надалей мы хочам зрабіць буйную такую навукова-практычную канферэнцыю ў музеі. Хочам з'ездзіць зноў на Ушаччыну для таго, каб адзначыць 115-годдзе. Ну і ўсе нашы праекты, которые мы будзем ладзіць, яны будуць пад знакам юбілейнага году. Адзін са стваральнікаў летаб'яднання «Надзвіння» быў Пятрусь Броўка. Ён працаваў у полацкай газеце, і ён, скажем так сказаць, духоўны земляк палачан і полацкіх літаратараў. Таму, конечно, калі я бываю на Ушаччыне, а я не так давно быў, там знаёміўся з музеем Васіля Владимировича Быкова, то побач у Пуцілкавічах ёсць таксама музей Петруся Броўкі. Гэта ягоная радзіма, Пуцілкавічы. Гэта таксама ваша установа? Гэта нашы калегі. Ён такі ж філіял у Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры, як і літаратурны музей Петруся Броўкі. Але мы, канешне, адчуваем абавязак свой спрыяць і гэтаму музею, хаце музею Петруся Броўкі. І тую папулярызатарскую работу, якую мы можам зрабіць тут, з Мінску, мы усяляк робім. Ну, напрыклад, кожны год на дзень народзінаў ці блізка да дня народзінаў Петруся Устиновича Броўкі, ён нарадзіўся 25 чэрвеня, мы накіроўваемся цэлым аўтобусам, цэлай такой дэлегацыі, у якой і звычайныя наведвальнікі, якіх мы паклікалі па рэкламе, і артысты, і мастакі, і людзі творчыя. Мы едзем туды на радзіму Петруся Устиновича Броўкі, але не мінаем і бычкі. Мы заязджаем у хату Васіля Быкова. І таксама мы далучылі да гэтага праекта родную хату Рыгора Барадуліна. Мы ўвогуле гэты праект так назвалі 1-1-1. Ён спачатку прызначаўся да 111-годдзя Петруся Устиновича Броўкі, але за гэтымі адзінкамі мы убачылі непаўторнасць кожнага з літаратараў. Кожны народны з іх, і яны і сябравалі разам. Гэта такія асобы знакавыя ў літаратуры, которых нельга прамінуць, едучы на Ушаччыну. Дарэчы, вы спыняецеся каля броўкавай крынічкі? Абавязкова. І мы гэта вычыталі спачатку ва ўспамінах літаратараў, которые ездзілі разам з Петрусем Устиновичем на ягоную радзіму. Броўка казаў, што хлопцы, цяпер гэта крыніца ваша. Я вам яе перадаю. Яна недалёка ад Лепеля знаходзіцца. Мы нават хочам там... Рэчка Эса? Так, рэчка Эса. Мы хочам там усталяваць нейкі памятны знак, што каля гэтай крыніцы спыняліся паэты. Мы нават хочам яе назваць крыніца паэтаў, таму што там не толькі Броўка і Быкаў і Барадулін спыняўся, там яшчэ мог і Алесь Савіцкі.
Ён быў дзяржаўны дзеяч, ён займаў высокія пасады кіраўніка Саюза пісьменнікаў і, канешне, ягоная значная дзейнасць, вялікая дзейнасць на пасадзе галоўнага рэдактара беларускай савецкай энцыклапедыі, которая стварылася дзякуючы яго клопатам. Так, ён быў геніальны, просто я лічу, менеджер, который стварыў буйную каманду прафесіяналу. Гэта вельмі важна было зрабіць. Петрусь Устинович пабываў у Злучаных Штатах на асамблеі генеральнай сесіі ААН. Ён адтуль прывёз думку, што ў кожнай краіны павінен быць свой сцяг і свая энцыклапедыя. І вось галоўным яго клопатам напрыканцы, можна сказаць, жыцця стала менавіта энцыклапедыя. Ён браў у яе самых лепшых прафесіяналаў, не гледзячы на іх родных і на знаёмых. Ён выбіраў менавіта па таму, што чалавек можа рабіць у камандзе. Многіх ён запрасіў тых, у каго лёс склаўся не вельмі добра. Яны былі ў свой час высланы з Беларусі, але вярнуліся, будучы рэабілітаванымі. І Петрусь Устинович, напрыклад, Янку Скрыгана пазваў як добрага стыліста да сабе ў энцыклапедыю. Таму я лічу, вот ён проста помнік сабе зрабіў гэтымі 12 тамамі энцыклапедыі. Ваш супрацоўнік Васіль Дранько-Майсюк вельмі многа зараз піша пра творчасць Броўкі, таму што вяртаецца ён, хорошыя вершы, выдатныя радкі не паміраюць. Сапраўды, усе нашы супрацоўнікі стараюцца аднавіць добрае імя Броўкі. Таму што за пасадамі, за тым, што змяніўся час, вельмі лёгка абвінаваціць чалавека ў тым, што пры ўладзе працуюць не паэты. Але Петрусь Броўка пачынаў як добры паэт, ягоная шчырая лірыка лёгка кладзецца на музыку. І таму трэба разглядаць вот тое, што напісана, вот канкрэтна кожны верш разглядаць. Ёсць, канешне, вершы напісаныя з нагоды нейкіх палітычных дзеянняў, а ёсць шчырыя вершы, у якіх прасочваецца вот гэта лірыка. І наша традыцыйная апытанка, вось скажыце, калі ласка, вот такая фраза, як у вашым выкананні была поўнай, якая пачыналася са слоў «Беларусь гэта». Беларусь – гэта краіна маёй сям'і, маіх бацькоў, маіх дзядоў, дзеля якой хочацца жыць і працаваць. Назавіце 3 месцы, у якіх павінен пабываць кожны беларус. Канешне, гэта Полацк, гэта Гародня, ну і Вільня. Вот скажыце, калі б у вас такая была магчымасць, з кім бы з гістарычных асоб вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? Я б хацела пагаварыць з міжваенным пакаленнем літаратараў, з Дударом, з Мойшай Кульбакам, з усімі тымі, хто ствараў літаратуру ў той час. А вот што вы зараз чытаеце, што на вашым чытацкім, так сказать, рахунку, і што б вы параілі пачытаць нашым гледачам? З таго, што ўжо прачытана ў свой час, я б абавязкова параіла прачытаць «Ніжнія байдуны» Янкі Брыля. Канешне, вельмі важна кожнаму беларусу прачытаць «Дзве душы» Гарэцкага. Ну і з таго, што я вот зараз планую прачытаць, неяк мне часу не стае. Хачу прачытаць Сергея Пісецкага. Сергея Бламейку пра Каліноўскага. Вот выйшла эсэ, яно таксама ляжыць на стале, чакае свайго часу. Ну, дзякуй. А што для вас беларуская мова? Гэта заключнае пытанне нашай апытанкі. Беларуская мова – гэта аснова майго светапогляду. Мова маёй малітвы і мова калыханак, мова тых вершаў, якім я хачу навучыць маю унучку. Ну, жадаю поспехаў вам, вашай сям'і, вашай унучцы. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была загадчыца філіяла музея Петруся Броўкі Наталья Мезон. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.